Ну што ж, застаемся ў эканамічных навінах. Адчайны крок Белнафтахіму. Беларусь пачала выпампоўваць тэхнічную нафту з трубаправоду «Дружба» дзеля перапрацоўкі на сваіх заводах. Адбор вядзецца з тых трубаў, якія не задзейнічаныя ў транзіце расійскай нафты на захад. Як доўга будзе працягвацца дэфіцыт і ці з'явілася святло ў канцы тунэлю, запытаемся ў эканаміста Леонида Злотникова. Гаспадар Леонид, добрый вечер. Ну, это зависит, добрый вечер, это зависит от воли наших руководителей, потому что российские поставщики нефти ждут только подписания контракта. Подпишут контракт, и будет нефть сразу. Ну вот, спадар Леонид, у меня так само, як бы такое ўражанне ўзнікла. Александр Лукашенко вярнуўся з Сочи, нібыта Владимир Путин паабяцаў яму нават нейкае падтрыманне, дапамогу падпісанні гэтых контрактаў з расійскімі фірмамі нафтавымі, але пакуль маўчок, нічога няма. 3 дни. Но я не слышал, чтобы белорусы обратились, скажем, к поставщикам, этим компаниям, и попросили заключить контракт. Вот если бы была информация о том, что мы к ним обратились, вот приготовили контракт, а они не подписывают, да, тогда это было бы ясно, что та сторона виновата. А пока такой информации нет. Ну, мне здавалася, што беларускі бок адпрацоўвае ўсе варыянты, і ў тыя ж самыя фірмы яны звярталіся. Інакш адкуль бы была вось гэтая заява віцэ-прэм'ера Крутога, які кажа пра тое, што расійскія фірмы гатовыя нам прадаваць гэтую нафту, але толькі з прэміяй, з надбаўкай. Ўсё ж такі ён пра гэта казаў. Значыцца, хутчэй за ўсё звярталіся, проста пакуль няма ніякіх падрабязнасцяў у гэтых размовах. Дарэчы, той жа віцэ-прэм'ер Круты, ён кажа, што ў Расіі мы набываем зараз нафту па сусветным кошце, то бок мы плоцім кампаніям расійскім нафтавым такі кошт самы, як яны прадаюць на захад, там, я не ведаю, у Нямецчыну ці Польшчу. І што эканомім мы толькі на мытных, на вось гэтых экспартных мытах, што там мы эканомім гэтыя 17% ад кошту. То бок няма ніякай розніцы, ці кампаніі прадаюць Нямецчыне ці Беларусі. Чаму тады няма контрактов? Чаму не хочуць подписать з нами? Но тут есть некоторые оттенки. Дело в том, что когда продают нефть для потребления внутри, ну, нефтепродуктов внутри Беларуси, то она идет, да, она идет по той цене без экспортной пошлины, так, без экспортной пошлины. А вот эта премия, ну так премия это другое слово, которое определяет доход нефтедобывающих компаний. Они от продажи нефти, кроме себестоимости, должны еще получить какую-то маржу, то есть какую-то прибыль. И я так понимаю, что Крутой называет это премией. Поэтому здесь не очень понятно, в чем тут проблема. Хутчэй за ўсё ён вёў гаворку пра іншае. Ён казаў, што ў 12-15 годзе у нас была задакументаваная такая прэмія для расійскіх нафтавых кампаній, таму што у той час мы набывалі нафту па палове ад сусветных коштаў, і тады ўключылі гэтую прэмію ў дакументы, ў дамовы з нафтавымі кампаніямі, каб неяк ім кампенсаваць гэтыя страты. Зараз гаворкі пра гэта не вядзецца. Мы, па сутнасці, ўжо плацім сусветныя кошты. І ў мяне такое пытанне, бо я не зусім разумею. Вось калі я, напрыклад, расійская нафтавая кампанія, і умоўна спросцім сітуацыю. Я пяку хлеб і прадаю булку па 2 рублі. Мне няма розніцы, ці ў мяне набывае немец, ці беларус па 2 рублі. Чаму тады расійскія нафтавыя кампаніі спрабуюць прадаць немцам нафту умоўна па 2 рублі, а беларусам па 2 рублі 20? Знаете, вот раньше, когда обсуждали эти проблемы, слово «премия» практически не употреблялось. Там было очень четко. Цена, по которой продают они и внутри страны, я имею в виду внутри России, и цена, по которой они продают нам, она практически должна быть одна и та же, с учетом, конечно, доставки или затрат на доставку, поскольку мы дальше всех потребителей российских находимся от места добычи. И никогда не было разговора о каких-то особых премиях. Сейчас эта премия появилась как-то неожиданно, стали обсуждать, вот какая премия, какая не премия. Мне кажется, что, как я понимаю ситуацию, речь идет о той цене, по которой они раньше отпускали, или по тем же методикам, по которым они раньше отпускали эту нефть в Беларуси. Никто эти цены
для продажи внутри России или внутри Белоруссии тарифы, методы формирования, насколько я понимаю, в начале года не пересматривал. Это если делают, то это делают в конце года. Потому я остаюсь при своем мнении, что это та цена, которая исключает возврат, который остается вот после продажи по мировым ценам и возврата экспортной пошлины. А у вас няма Куда ўражання, входит и премия? прабачце, у вас няма ўражання, што Беларусь просто крышачку прыпёрлі да сцяны, таму што ў Расіі вельмі добра разумеюць, што лагістыка гэтай нафты, дастаўкі ў Беларусі, яна самая простая, самая танная ў параўнанні з казахстанскай, нарвежскай, венесуэльскай, якой заўгодна нафтай ці азербайджанскай. І таму нам танней набываць па сусветных коштах у Расіі, чым па сусветных коштах у любой іншай краіне, таму што дастаўка будзе таннейшай. Яны як бы зараз гуляюцца з намі у любую гульню. Яны кажуць, давайте вось на $10 даражэй, ці давайте вы добавіце нам прэміі. Потому што яны разумеюць, што мы прыпёртыя да сценкі, і танней мы ўсё роўна не набудзем, нават калі даплоцім крышачку ім. Но дело в том, что правительство России следит, сам Путин, как мы будем следить за отношениями вашими с компаниями нефтедобывающими, и это не бесконтрольно, это не без ведома Путина там, и других. Так? Вот этот спор о премиях. Ну, раньше таких споров просто не было, я могу ошибаться, но это маловероятно. Что речь идет о той цене, по которой они поставляли раньше, но без учета экспортных пошлин. Ну, тады вось сённяшняя ж навіна, Беларусь пачала адбор гэтай тэхнічнай нафты з трубаправодаў. Ці вы лічыце, што гэта адчайны крок, і Беларусь на яго ідзе, таму што просто ўжо няма ніякіх варыянтаў? Ну, я обратил внимание на это, что с одной стороны вот такой, казалось бы, это не отчаянно, это хоть на какое-то время получить, может быть, там 80, там 50 тысяч тонн или сколько их там в этих трубах может быть резервных, так, что этот шаг, это какой-то шаг тоже элемент игры с белорусской стороны, потому что ведь можно было бы, и если уж такое отчаянное положение, можно было бы и купить нефть, скажем, ту же американскую немножко раньше, когда складывалась тяжелая ситуация, напряженная. Можно было бы обратиться к российским компаниям с контрактом и с просьбой какие-то поставки осуществить. С другой стороны, есть еще какой-то резерв, потому что Гуцуриев обещает в этом месяце, в феврале, тоже поставить где-то там несколько сот тысяч тонн нефти, так? Есть поставки Гуцуриева, то есть не такая уже компания, которой руководит Гуцуриев. Так, Сафмар. Не такая уже такая напряженность. Если бы и Гуцуриев отказывался эту нефть поставлять, а так 500 тонн нефти, где-то примерно полмиллиона резервными, а не под рукой. Поэтому есть какое-то время для игры. Я думаю, что это элементы игры с белорусской стороны. Ну, я не очень понимаю, с какой целью, но мои подозрения в этом есть. Што вы маеце на увазе? Таму што мне здаецца, што сітуацыя амаль што крытычная. Беларусь спыніла экспарт нафтапрадуктаў, гэта 25% усяго экспарту Беларусі. Мы недаатрымаем, кожны дзень мы губляем па $4 мільёны. Ну вось з такіх папярэдніх падлікаў, калі проста экстрапаліраваць сітуацыю на мінулы год. Гэта велічэзныя грошы, цягам месяца вы можаце палічыць, што гэта $100 мільёнаў. На ўнутраны рынок таксама можа спыніцца пастаўкі, таму што мы ўжо чулі, што той жа Лукойл часова прыпыняў, напрыклад, уводзіў абмежаванні на запраўках на 100 літраў у адныя рукі. Канешне, гэта вельмі хутка гэтую сітуацыю рэгулявалі, але тым не менш. Таму мне здаецца, што ўсё ж такі часу для гульні у нас няма, і нейкага у нас запасу таксама няма. Ситуацию треба вырашаць учора. Вполне может быть, что этим ходом пытаются все-таки сбить вот эту непонятно какую премию, так, которой раньше не было, я подчеркиваю, никаких разговоров о таких премиях особых. Вот. Поскольку
какой-то резерв есть, ну, может быть, на неделю, на несколько дней. Я не знаю, какой резерв. Об этом не сообщается. Речь не идет о том, что вы это самое. И если бы вот речь идет только о цене, а не потому, что россияне не хотят поставлять эту нефть. Если была бы такая критическая ситуация, могли бы купить там ну, 100-200 тысяч тонн для того, чтобы не стояли заводы, а за это время разбираться с этим вопросом о премиях. Спадар Леонид, І так, але 200 тысячаў тонн гэта амаль нішто. Беларускія НПЗ перапрацоўваюць 60 тысячаў тонн у дзень. ну, прошлый месяц они переобрабатывали где-то не больше миллиона, хотя у них мощности на 2,6 миллиона. То есть режим заданной работы, вот, который был, не более миллиона тонн в месяц, это в январе. Так, и могли бы немножечко протянуть время, если бы дополнительно что-то закупили, даже если бы потеряли что-то на премиях на самом деле. Это очень небольшая сумма и очень небольшая потеря для того, чтобы не доводить дело до остановки заводов. Вполне может быть, что вот такой критический шаг, то, что такое нагнетание обстановки, может быть, все-таки для реализации надежды какой-то, что Путин отступит или там еще как-то. Я не верю, что Путин не может влиять на нефтяников и так далее, что только дело в этом. Але сустракаюцца бясконца, прабачце, што вас перабіў, сустракаюцца бясконца Александр Лукашенко і Владзімир Путін. Калі коротка, вашае меркаванне, якая стратэгія тады ў Беларусі? Чаму мы цягнем? На што спадзяемся? Я вот не знаю. Единственное, что может быть действительно для того, чтобы сбить эту премию, $15 на тонне. И не такие же потери, если бы там в течение месяца заплатили $15 на тонне для того, чтобы не останавливать заводы, а продолжить какую-то дискуссию дальше или покупать действительно нефть, скажем, с других стран. Ну, конечно, это дороже. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Спадар Леонід Злотнікаў, эканаміст, быў з намі на сувязі. Як бачыце, стратэгія, калі гэта сапраўды стратэгія беларускіх уладаў, яна не працуе ўжо больш за месяц, ніяк не ўдаецца дамовіцца з расійскім бокам на тое, каб збіць гэтыя прэміі. А яшчэ хачу нагадаць, што Крэмль рэкамендаваў расійскім нафтавым кампаніям не прадаваць Беларусі нафту. Вось такая інфармацыя таксама была з ананімных крыніцаў.